Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Міхаіл Сініцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Гарохавае жніво. У рэгіёне ўбіраюць зялёны гарошак. Трэці бацькаў. Больш за 40 сем'яў з Гомельшчыны атрымалі ў падарунак бацькаву кашулю. Да 30-годдзя яднання народаў Беларусі і Расіі у Гомелі адбыўся маштабны славянскі баль. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. У рэгіёне распачаўся сезон уборкі зялёнага гарошку. У гаспадарцы «Эксперыментальная база Крынічная» Мазырскага раёна пад гарох выдзелена 100 гектараў. У адрозненне ад збожжавых, пры яго ўборцы вільготнасць — гэта плюс. Дождж і раса вітаюцца. У тонкасці працэсу Мікалай Лісоўскі, механізатар з 40-гадовым стажам, пачаў унікаць 5 гадоў таму, калі да эксперыментальнай базы «Крынічная» далучылі ельскі кансервавы завод. Пятый сезон мы убираем в этом хозяйстве. Особенности уборки зависят от погодных условий. Ну и есть, как назвать, ранние сорта, средние сорта и поздние сорта. Вот сейчас начинаем с ранних сортов. За транспарціроўкай ад камбайна да цеха кансервацыі строгі дэдлайн — не больш за 2 гадзіны. Гарохавае жніво праходзіць строга па адмашцы ельскага кансервавага завода. Спецыяльна засявалі ў тры этапы рознымі гатункамі, каб можна было падстройваць уборку пад аб'ёмы перапрацоўкі. В хозяйстве вот посеяно 100 гектар гороха. Высеваем его в три этапа с интервалом в 10 дней. В этап включает три сорта по скороспелости: средний, ой, ранний, средний и поздний. Плануецца, што кансервавы завод у Ельску будзе поўнасцю забяспечаны уласнай сыравінай. Прафесіяналізм, дакладнасць і неверагодная фізічная цягавітасць. У Гомелі вызначылі наймацнейшых вальшчыкаў лесу. На базе гомельскага доследнага лясгаса прайшлі абласныя спаборніцтвы «Лесаруб 2026». У бітве за званне лепшага сышліся прадстаўнікі ўсіх лясгасаў вобласці. Падрабязнасці далей у сюжэце. На тэрыторыі гомельскага доследнага лясгаса замест звыклай цішыні роў бензапіл. Спаборніцтвы «Лесаруб 2026» аб'ядналі найлепшых з усёй Гомельшчыны. Прадстаўнік Мазырскага раёна Міхаіл Грамовіч больш як 20 гадоў жыцця прысвяціў лясгасу. Працу выбраў па прызванні. Профессию меня привел старший брат. Ну, первоначально работал лесником отец. Он долго трудился в лесу и заслуженно ушел на пенсию. И уже по него стопам пошел брат. Был тоже лесником, потом отучился на вальщика леса, был вальщиком тоже, ездил на соревнования и уже меня привел. Вальшчык лесу — адна з самых складаных і небяспечных прафесій у лясной гаспадарцы. Адзін няправільны ўзмах, лішні сантыметр нахілу — і дрэва падае не туды. Рызыка траўміравання велізарная. Праграма спаборніцтваў жорсткая. Валка дрэва з зададзеным нахілам, распілоўка і праца з вымяральнымі інструментамі. Суддзі сочаць за кожным рухам. Памылка ў вугле нахілу — і балы растаюць на вачах. Для ўдзельнікаў гэта не проста спаборніцтва, а праверка прафесійнай прыдатнасці ў экстрэмальных умовах. Адрэналін зашкальвае, але як толькі бярэш інструмент у рукі, уключаецца аўтаматызм. Так апісваюць свае адчуванні удзельнікі спаборніцтваў. Гэта не дзіўна. На коне не толькі кубак, але і гонар роднага лясгаса. Наш конкурс сегодняшний вальщиков «Лесоруб 2026» – это действительно показатель уровня работы в лесу. Прежде всего, это безопасные методы работы, это повышение уровня мастерства каждого вальщика, возможность обменяться, будем говорить, передовыми методами работы, посмотреть на своих коллег, повысить свой профессиональный уровень. За кожнай перамогай гады практыкі і тысячы ж сечаных дрэў. Нават цяпер, у век аўтаматызацыі, вальшчык лесу застаецца неад'емнай часткай велізарнай гаспадаркі, пакуль нават самая інавацыйная тэхніка не можа замяніць чалавека. Я хочу сказать, без вальщиков нам никуда. Да, сегодня уклон идет в сторону механизации. У нас порядка 75-80% уже механизации. Но есть такие деревья, есть такие делянки, где могут работать только вальщики. Поэтому и объем диаметра большой, что харвестер не может брать. Соответственно, здесь на помощь приходят вальщики леса. Лесанарыхтоўка — гэта не проста цяжкая фізічная праца, гэта амаль мастацтва, дзе важная філігранная дакладнасць, але трыумф дастаўся толькі адной камандзе. На першым месцы Мазырскі доследны лясгас, на другім — Рагачоўскі, на трэцім — Лельчыцкі. У асабістым заліку лепшым аказаўся вальшчык з Рагачоўскага доследнага лясгаса Дзмітрый Рагоўскі. Міхаіл Сініцын, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Трэці бацькаў. Па ўсёй краіне праходзіць праект у падтрымку шматдзетных сем'яў. У Гомельскай вобласці больш за 40 з іх пры нараджэнні трэцяга дзіцяці атрымалі падарунак ад прэзідэнта — бацькаву кашулю. Гэта нацыянальны абярэг, які сімвалізуе пераемнасць пакаленняў. Працяг тэмы ў наступным матэрыяле. Калісьці звычныя хлопчык і дзяўчынка з аднаго двара, а сёння муж і жонка. Гамельчане Дзмітрый і Надзея Слесаравы кажуць, у дзяцінстве яны адзін аднаго не заўважалі, а ў юнацтве закахаліся і ў 2015 годзе сталі сям'ёй. А ты будешь помогать или нет? Я девочка. А на рыбалку кто со мной пойдет? Паша. Сёння іх сям'я — цэлая каманда, два сыночкі і любая дачушка, а яшчэ кошка Соня і папугай Хіпі. У гэтым доме пануе сапраўднае шчасце. В 2015 году у нас появился первый сын, в 2018 году Варя у нас дочь появилась. Долго решались на третьего ребенка. И вот в этом году у нас в июне месяце, 16 июня, появился наш Мишка. Двоих мы точно знали, мы хотели. Особенно так получилось, что первый мальчик, вторая девочка. Думали, ну это просто идеально. Да, ну а потом нам стало скучно с большими уже детьми. Поэтому решили окунуться в это опять. Мы очень рады, то, что у нас появился младший брат. Вялікая сям'я, і ў доме не сумна, чым заняцца заўсёды знойдзецца. Па выхадных у парк на атракцыёны ці на дачу, тата з сынам на рыбалку, а дзяўчаты па гаспадарцы. Если дети вот такие уже взрослые, то в принципе особо сложностей нету. То есть у нас дети самостоятельные, сами могут и наложить себе покушать, и погреть себе покушать. С маленьким помогают. Утром встают, мы спим, они сами занимаются, то есть уроки сами тоже делают. Вот. Да, где-то посмотрят, где-то это. Ну, то я бы не сказал, что тяжело. Родителям обычно помогаю убираться, за Мишей присмотрю, где-нибудь помочь, что-нибудь поперебирать, убираться где-нибудь. Аднойчы на зямлю спусціўся Бог, каб паглядзець, як жа жывуць тут людзі, на скрыжаваннях лёсаў і дарог, які іх выбар самым верным будзе. Бацькава кашуля — сімвал таго, што кожнае дзіця — частка вялікай краіны. Для Мішкі кашуля будзе абярэгам, у ёй ён зробіць першы крок да хрышчэння. Приятно, что, как говорится, государство уделяет внимание, у кого трое детей, что вот, пожалуйста, мы вам рады, поможем, как говорится. Только, говорит, воспитывайте. Для Будьте. нашей семьи это будет, наверное, значимый и памятный подарок. Хотелось бы, чтобы дети запомнили эту память и помнили, где они родились. Крестить мы будем, конечно же, в этой рубахе. Она довольно просторная, удобная. Вот. Ну и, как говорится, память. Слесаравы толькі адна з больш як 40 сем'яў у вобласці, якія атрымалі бацькаву кашулю ў гэтым годзе. Праект «Трэці бацькаў», ініцыяваны беларускай партыяй «Белая Русь», стартаваў 1 чэрвеня ў Дзень абароны дзяцей і ахапіў ужо амаль усе раёны Гомельшчыны. Акцыя прымеркавана да года беларускай жанчыны і падкрэслівае каштоўнасць шматдзетнасці. Многодетная семья в нашей стране – это эталон и приоритет. Государство и общество, в частности партия «Белая Русь», стоят плечом к плечу с родителями, обеспечивая им всестороннюю поддержку и уверенность в завтрашнем дне. Мы видим, как семьи, получающие этот сакральный оберег куфар, подарок от нашего президента, искренне тронуты. Это связующая нить поколений, транслирующая наши истинные ценности, заботу о демографии, любовь к родной земле, к нашим традициям. Такія праекты яшчэ раз падкрэсліваюць, што дзеці для нашай краіны не проста шчасце ў кожным доме, яны частка вялікай беларускай сям'і. Дар'я Дрожжа, Міхаіл Сініцын, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Электаральная культура закладваецца з дзяцінства. Унікальны інтэрактыў для выхаванцаў лагера імя Марата Казея арганізавалі Цэнтральная выбарчая камісія Беларусі сумесна з кампаніяй «Беларуснафта». Праект плануецца для рэалізацыі ва ўсіх рэгіёнах. Зусім хутка гэтыя падлеткі стануць паўналетнімі і зробяць свой першы свядомы выбар, ад якога залежыць будучыня нашай краіны. Старшыня маладзёжнага савета пры Цэнтрвыбаркаме Мікіта Глаз і пераможца рэспубліканскай алімпіяды па пытаннях тэорыі і практыкі выбарчага працэсу Надзея Туравец правялі прэзентацыю. У простай і даступнай форме пазнаёмілі юнакоў і дзяўчат з асаблівасцямі беларускай выбарчай сістэмы. А далей адбыліся сапраўдныя выбары ў мініяцюры. У лагеры аднавілі рэальны выбарчы ўчастак з кабінамі для тайнага галасавання, урнамі і нават святочнай атмасферай. Замест кандыдатаў дзеці выбіралі галоўныя сімвалы Беларусі, ад бусла да унікальнай літары ў нескладовыя. А замест пашпартоў выкарыстоўвалі свае пуцёўкі ў лагер. У ролі членаў камісіі выступалі важатыя, а за легітымнасцю працэсу назіралі прадстаўнікі беларускай партыі і грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Мы выдавали им бюллетени с подписями членов комиссии, и далее они проходили для дальнейшего голосования. На самом деле это достаточно интересный опыт как для членов комиссии, так и для детей, потому что в дальнейшем они будут также участвовать в выборах. Такой формат взаимодействия с молодежью поможет сформировать наиболее правильным образом правовую культуру нашей молодежи и их политическую грамотность. Напрыканцы дня самыя маленькія будучыя выбаршчыкі атрымалі ў падарунак патрыятычныя размалёўкі «Дзеці малююць радзіму» вытворчасці тэлерадыёкампаніі «Гомель» і грамадскай арганізацыі «Белая Русь». У 2026 годзе Расія і Беларусь адзначаюць 30-годдзя Дня яднання народаў, якое сімвалізуе стварэнне саюзнай дзяржавы. У гонар юбілейнай даты у Гомелі прайшоў першы славянскі баль. Пяцігадзінны танцавальны марафон, больш за 50 удзельнікаў, прыгожыя сукенкі, фракі і вееры. Пляцоўкай атмасфернай падзеі стаў палац культуры «Беліцкі» абласнога цэнтра. Нашы карэспандэнты далучыліся да святкавання. Аляксандр Прымачак у свае 69 гадоў танцуе як юны хлапчук. Хаця вопыту ў любімым хобі ўжо больш за 10 гадоў. Партнёрша Аляксандра Зінаіда Клімовіч, наадварот, у бальных танцах усяго год. Але за гэты перыяд пара ўжо змагла знайсці падыход адзін да аднаго. А галоўны вынік — яны сталі пераможцамі конкурсу сацыяльных і бальных танцаў. Каб атрымаць запаветнае трэцяе месца, Аляксандру і Зінаідзе трэба было станцавацца ўсяго за 3 тыдні. Рэпетыцыі праходзілі амаль кожны дзень. Чувствовать надо партнеру. Чувство партнера очень, конечно, нужно, помогает. И терпение друг к другу. Да. И дружеские отношения. Если начать ругаться и там что-то делить, это уже толку не будет. А вот когда друг друга понимаешь и делаешь общее дело, и для этого стараешься, все получится. Для меня это другая жизнь вообще. Все перевернулось, когда я пришла в этот коллектив. Ну, бал – это праздник. Неважно, кто как танцует, кто-то хорошо, кто-то не очень. Но все стараются и получают удовольствие от бала большое. Сауле Жукенова прыехала на баль з Масквы па запрашэнні калег-харэографаў. Сёння ёй была адведзена важная роля — танцмайстар. Па прафесіі Сауле прафесійны харэограф. У Гомелі жанчына ўпершыню, і ўражанні ад горада самыя прыемныя. Знаете, вот я могу оценить не то что участников, а даже зрителей. Я вот специально из зрительского зала выбираю людей, которые не сопротивляются. И мы с чистого листа с ними разучиваем непростые танцы. Это говорит о том, что вот знаете, культура народа, она в генах заложена, вот рисунок танца, орнамент, музыка, пластика движений. Вот это все позволяет людям считывать, как вот профессиональный музыкант с листа нотного читает, вот так же наши танцоры читают. Это говорит о взаимоуважении друг к другу. Приходится иногда импровизировать. Но ты чувствуешь, что человек, партнер твой, твой визави хочет сделать. И ты, как бы предугадывая его, подставляешь ему руку или плечо. И получается необыкновенная, вы знаете, какая-то гармония. Поэтому ощущение такого большого счастья, оно присутствует. Пяцігадзінны танцавальны марафон складаецца з двух аддзяленняў: вальс, факстрот, танга, паланэз, кадрыль, полька, рэгтайм. Менавіта ў гэтых папулярных парных танцах сваё майстэрства паказвалі ўдзельнікі. Таксама тут можна было ўбачыць і дастаткова рэдкія віды танцавальнай класікі. Эмоцыямі свята танцоры падзяліліся і з нашымі карэспандэнтамі. Здесь впервые, но вообще были в Москве, были в Козельске. Это интересное мероприятие, знакомишься со всеми, в общем, наряды, все это чудесно. Я рада, что это провели именно здесь, в Гомеле. Ну, вообще в балах я участвую довольно-таки уже несколько раз. Ну, именно вот этот бал мне захотелось участвовать, поскольку здесь приезжают люди, это славянский бал, и именно что нас объединяет, славян, белорусов, россиян. Шикарно, шикарно. Такой бал для нас он грандиозный, конечно. Первый бал, поэтому мы. Да, как у Наташи Ростовой. Честное слово, волнительно. И как-то так вот чувствуешь себя так торжественно. Как дискотека для студентов. То есть мы приходим расслабляться, знакомиться друг с другом, мы приходим получать удовольствие от танцев. Это наряды, это украшения, это манера поведения. И когда мы говорим о балах, славянский бал, ведь это правда, к нам приехали россияне, приехала Москва, это впервые в городе Гомеле. Великолепная ведущая с потрясающим ведением бала. Мы все в восторге. Мы не первый раз на общественных балах Минска, Бобруйска и многих городов Беларуси. Но такого ведения мы не видели нигде. Як адзначаюць арганізатары, баль рыхтавалі практычна паўгода. Кіраўніца танцавальнага калектыву «Антарыс» Палаца культуры Белецкі Алена Шэліх адзначае падрыхтоўку танцораў. Усё на ўзроўні. Галоўнае, каб людзі былі шчаслівыя. Готовили практически с марта месяца. Как только 8 марта прошло, так и начали готовить. И собрали коллективы из Москвы, из Минска, Гродно, Лиды, Могилева. Приехали все участники, и они вот сейчас наполнены энергией, заряжены позитивом. Все танцуют исторические танцы, бальные танцы, танцы разных эпох. Это очень увлекательно, очень красиво, очень захватывающе. Танец – это культура, это искусство, это жизнь, это здоровье, это все, что касается всех сфер жизни. Золотой век, который представляют эти люди, они сегодня дают пример тому, что нужно сохранять историю, сохранить традиции, сохранять то, что мы сегодня имеем в основе. Не имеем мы сегодня возможности ценить историю, мы не можем сегодня строить будущее. Но нашему новому поколению, которое идет за нами, нужно понимать о том, что мы сохраняем свои традиции и культуру свою. А это для нас очень важно и дорогого стоит. Пусть эти люди как можно дольше живут, как можно больше вдохновляют нас своими красивыми вот этими моментами, грацией. Вот то, что они сегодня проводят, эти мероприятия, которые они проводили, мы готовы сегодня их чествовать и награждать в особых номинациях, которые для них будут, наверное, маленьким таким подарком в жизни и оценкой, которая показывает о том, что то, что они делают, и то, что они доносят до наших людей, очень важно и необходимо нашему поколению. Па выніках конкурснай праграмы былі вызначаны пераможцы ў намінацыях «Міс і містэр Вальс», «Міс і містэр Кадрыль», а таксама аб'яўлены ўладальнікі спецыяльнай намінацыі, заснаванай да года беларускай жанчыны. Ганна Кустачова, Аляксандр Чарнышэвіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ні дня без падману. Прафесіяналы чорнай справы не стамляюцца ствараць усе новыя схемы махлярстваў. Праваахоўнікі папярэджваюць, але ахвяры так ці інакш трапляюць у сеткі злачынцаў. На Гомельшчыне па фактах махлярстваў з пачатку года ўзбуджана больш за 600 крымінальных спраў. Ірына Драбышэўская працягне тэму. Яны жадаюць вашых грошай, уздзейнічаюць на розум, эмоцыі і свядомасць. Предлагали перечислить денежки куда-то, еще чего-то. Я не сразу понял, я был шокирован. Они очень убедительные на самом деле, а потом у них всегда все сходится только к называнию цифр. Ні дня без падману. Ашуканцы ствараюць усё новыя і новыя схемы, як спустошыць кашалёк даверлівых грамадзян. Але прафілактыка ўсё ж працуе, колькасць пацярпелых ідзе на спад. З траіх апытаных прахожых на вуліцах Гомеля двое мелі справу з ашуканцамі і гатовы падзяліцца досведам. Гамельчанін Иван Швед, прафсаюзны работнік, расказвае, на хітрыкі ашуканцаў ледзь не трапіўся. Предлагали перечислить денежки куда-то, еще чего-то. В частности, был аргумент, что я вот связан с Республикой Украина и так далее, якобы происходит перечисление денег через мой картсчет вот в эти структуры, которые сегодня, ну, к сожалению, ведут не очень благоприятные моменты и вопросы. Я не сразу понял, я был шокирован, что как, потому что, ну, понимаете, понятно, представлялись сотрудниками Комитета государственной безопасности и так далее, и так далее. И на связи все время держали, вот, не давали согласия на отключение телефона. Когда стали угрожать, когда перешли на матерные слова, я понял, что что-то не так. Но еще спасибо большое жене, которая настояла, чтобы я обратился во второе отделение милиции. Мне достойно помогли выйти из сложившейся ситуации. Грошы гамельчанкі Наталлі Курбатавай ашуканцы таксама спрабавалі адабраць і не раз. Попытались представиться в домовом чате, попытались попросить назвать цифры. Тоже было такое. Но, слава богу, у нас везде говорят о том, что ни в коем случае ничего не называй. Поэтому меня остановило в свое время. Але далёка не ва ўсіх атрымліваецца пазбегнуць страт. На Гомельшчыне па фактах махлярства ў спачатку года ўзбуджана звыш за 600 крымінальных спраў. З іх па 74 устаноўлены падазроныя. Адзін з нядаўніх выпадкаў — чарговая схема махлярства ахвяра-кур'ер. У міліцыю звярнуўся 43-гадовы гамельчанін. Зламыснікі пад выглядам працаўнікоў Белпошты выманілі ў яго код мабільнага апавяшчання. Затым на сувязь выйшла нібыта супрацоўніца кібербяспекі і напалохала мужчыну, што з яго рахунку адпраўлены перавод злачынцу, які знаходзіцца ў вышуку. Чтобы избежать уголовного преследования, жертве внушили необходимость задекларировать все сбережения. В итоге мужчина передал приехавшему курьеру почти 40 тысяч рублей. Спустя время сыщики Гомельщины установили личность и задержали посыльного. В тот момент, когда он забирал 26 тысяч рублей у очередной жертвы, 31-летнего жителя областного центра, попавшегося на ту же схему обмана. Девушка попросила снять все наличные. Их надо вернуть, чтобы передали в Минск и обратно закинули, ну, типа на счет Центрального банка. Тогда кредит будет погашен. Сказала, что инкассатор будет в гражданском. Соответственно, сказала пароль, который мужчина должен подойти назвать. Ну и он подошел, я передал ему деньги. Узбуджана крымінальная справа. Праваахоўнікі ж нагадваюць: ні па мабільным, ні па месенджерах супрацоўнікі органаў унутраных спраў грамадзянам не тэлефануюць. Патрабаванні перадаць грошы ці паведаміць код СМС павінны насцярожыць. Трэба адразу спыніць размову і звярнуцца ў міліцыю. Ірына Драбышэўская, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Прывітанне з ледавіковага перыяду. У Гомеле падчас трэніровачных спускаў вадалазы заходняй выратавальнай станцыі «Асвод» знайшлі унікальныя палеанталагічныя каштоўнасці. На глыбіні каля 12 метраў, недалёка ад пляжа Шведская горка, вадалазы дасталі цэлы камплект старажытных касцей. Ад рабра даўжынёю каля метра да часці сківіцы са слядамі зубоў. Як высветлілі археолагі, гэта рэшткі адразу дзвюх старажытных жывёл, якія насялялі нашы землі каля 20 тысяч гадоў таму. В районе 3 часов дня мы проводили тренировочные спуски метров 700 от станции, ниже по течению. Ну, глубина где-то 10-12 метров. Нашли в радиусе 30 метров друг от друга. Мы работаем с фонарями. Ну, это не первые наши находки, поэтому дерево, допустим, отличить или металл от кости, конечно, удается на глаз, на ощупь. У меня в руках кость предплечья бизона. Пару лет назад водолазами, опять же, освода, практически в том же месте, в реке Сож, была обнаружена похожая, точно такая же кость. Не исключено, что даже от одной и той же особи. Но помимо него, в этот раз водолазами были подняты и кости мамонта, причем большая их часть, как целая, так и обломки. Это и ребро мамонта длиною около метра, поясничный позвонок мамонта, а также интересно, правда, фрагментирована челюсть, фрагмент челюсти мамонта, от которого мы видим, что следы зубов. Раён Шведскай горкі вядомы падобнымі адкрыццямі. Падчас будаўніцтва тут знаходзілі рэшткі старажытных насарогаў і паўночных аленяў. Свежыя трафеі вадалазаў перадалі ў музей гомельскага палацава-паркавага ансамбля. Убачыць іх на свае вочы гараджане змогуць найбліжэйшай тэматычнай выставе «Музейны прадмет». У Гомеле ўшанавалі бронзавых прызёрак чэмпіянату Еўропы па веславанні на байдарках і каноэ. Жаночы квартэт у складзе Надзеі Кушнер, Маргарыты Ткачовай, Уладзіславы Скрыганавай і Інны Саўчук заваяваў узнагароды на прэстыжным турніры ў Партугаліі. Для беларускай чацвёркі гэты еўрапейскі старт стаў сур'ёзным іспытам. У такім складзе дзяўчаты выступаюць усяго адзін год. На дыстанцыі ў Мантэмору-Велью спартсменкі паказалі высокі вынік і атрымалі бронзавыя медалі. Зараз спартсменкі праводзяць працу над. Працуюць над памылкамі і рыхтуюцца да новых стартаў. Трэнерскі штаб лічыць дэбют паспяховым. Проходили соревнования хорошо, в штатном режиме. Мы, конечно, хотели завоевать золото, но, к сожалению, что-то не получилось. Мы рассмотрим свои ошибки и обязательно на следующие старты будем стараться выигрывать. В команде работается непросто, но самое главное — слышать друг друга, слушать, и тогда все получается. Всегда, когда новый коллектив создается, новая четверка, это всегда и непредсказуемо, и то, что ждет впереди, конечно, еще покрыто туманом, завесой. Поэтому мы работаем сейчас и очень серьезно над тем, чтобы продолжить наши победные традиции. Напомню, что уже 15 лет со всех соревнований крупных чемпионатов мира, чемпионата Европы наша четверка всегда неизменно возвращалась с медалями. И поэтому хотелось бы сейчас, чтобы новый коллектив, новые девушки, которые пришли на место наших опытных спортсменок, продолжили эти победные традиции. Над этим сейчас и работаем. У найбліжэйшых планах удзел у чэмпіянаце Беларусі ў канцы ліпеня. Па яго выніках сфарміруюць склад нацыянальнай каманды на чэмпіянат свету. Галоўны старт пройдзе 29 жніўня ў Польшы. У ліпені на паўднёвым усходзе Беларусі зацвіла катальпа. Рэдкае дрэва з кветкамі, якія нагадваюць сумесь каштана і архідэі, заўважна ў Лоеве. Некалькі відаў ёсць у фітакалекцыі палацава-паркавага ансамбля. Экзоты называюць па-рознаму. Цыгарнае, макароннае, бабовае дрэва, дрэва шнуркоў і дрэва шчасця. У яго велізарнае сэрцападобнае лісце і духмяныя белыя кветкі з фіялетавымі і жоўтымі ўкрапінамі. Катальпа бигнониевидная в декоративном садоводстве используется довольно-таки давно. Родиной является Северная Америка и Китай. В Беларуси используются тоже уже в парковой коллекции. Есть как штамбовые деревья, представляют собой ровные стволы, шаровидную крону, но штамбовые деревья не цветущие. А также есть видовые деревья, их можно увидеть в пейзажной части парка, и они в июне-июле цветут. Порядка 12 деревьев в парке. Дерево привлекает к себе внимание за счет листьев, которые имеют большой диаметр. Лист может достигать до 25 сантиметров диаметра, и очень красивые цветы. У Беларусі катальпа сустракаецца рэдка, а вось жыхароў Навабеліцы экзотыкай ужо не здзівіць. Катальпа ўжо не першы год упрыгожвае ландшафт уздоўж трасы. У паўднёвым раёне Гомеля атрымаў прапіску і яшчэ адзін экзатычны пастаялец. Гэта пухнатая скумпія. Яна мае таксама замежную радаслоўную. Яе арэал у ЗША і Мексіцы, Францыі, Турцыі і Кітаі. З лісця хмызняку, дарэчы, атрымліваюць фарбавальнікі для скураной вытворчасці. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Міхаіл Сініцын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.